Ну, здоров усім. Сябры, я так спадзяюся, мусіць быць мяне добра чуць зараз. Злева, ну для вас справа можа, мусіць быць бачна вось гэта палоска збораў маіх новых. І прашу вас напісаць, як мяне чуваць вам зараз. Сёння я ўпершыню стрымлю праз праграму OBS Studio. Вось такая хітрая штуковіна. Усю суботу ледзь не патраціў на тое, каб з ёй разабрацца. Здаецца, атрымалася. Вось, і дзякуючы ёй я ўжо змагу ператварыць свае стрымы ў паўнавартасныя відэалекцыі з кучай всякай дадатковай інфы. Відосы змагу паказваць, фотачкі. Калі ўсё будзе добра, я прашу Бога, каб так усё і было. Сёння я вам шмат чаго пакажу. Вельмі кучу всялякай цікавай інфы для вас падрыхтаваў сёння. Так, ось першы чалавек ёсць. Прывітанне. Прывітанне. Ну так, я разумею, калі вы так вітаецеся са мной, то вы мяне чуеце. Ось. Будзем чакаць, пакуль людзі троху падыдуць, і будзем ужо пачынаць хутка. Толькі напішыце, яшчэ раз прашу, ці бачыце вы палоску і ці мяне чуваць файна. А пакуль што я буду дапіліваць чарговыя дробязі. Ці я не буду ўжо іх дапіліваць, ўжо дапілю падчас пойду, ладно. Карацей, чакаю вашай рэакцыі. Я зараз назіраю сябе адразу ў двух вакенцах. Першае – гэта сама трансляцыя ў браўзеры, і другая праз OBS Studio. Трохі незвычна, таму я тут магу троху падтармажваць. Ну, гук норм, палоска бачна. Выдатна. Да, буфер не хвіліну паўтары, а недзе паўхвіліны. Ну так, ёсць такая штука з OBS. Такое, непрыемнасць такая, на жаль, але ладно. Нешта сёння народу малавата. Вітам з Варшавы. Всё нормально. О, выдатна. О, стары добры кіслы лімон. Мой першы данацер. Рады бачыць. Так, да, я вас таксама вітаю ўсіх з Любліна. Як я ўжо казаў, стрымлю зараз. Тут я стрымлю ў кафешцы, таму што ў мяне ў інтэрнаце, дзе я жыву, не вельмі добры інтэрнэт, і там бы было ўвогуле ўсё прыкра. Вось. Ну што, сябры, будзем пачынаць тады. Пра што я хацеў вам распавесці? Пачну з таго, што які сёння, уласна кажучы, дзень. Сёння 1 сакавіка, і гэта, акрамя таго, што гэта дзень народзінаў Хамзата Гілаева чачэнскага, дзень народзінаў, дзень смерці Хамзата Гілаева, чачэнскага палявога камандыру, гэта да таго ж і ўгодкі кронштадтскага паўстання, аднаго з самых буйных антыбальшавіцкіх паўстанняў, у якім вельмі істотны ўклад адыгралі анархісты і былі яго самымі актыўнымі ўдзельнікамі і пачынацелямі. Па-першае, што такое Кронштадт? Давайце, калі хто не ведае. Кронштадт – гэта такая мясцовасць, не мясцовасць, гэта па сутнасці востраў, выспа у Балтыйскім моры, у Фінскім заліве, больш дакладна. Вось. І на гэтай выспе пабудаваная, зараз я вам фотку пакажу, адну секундачку. На гэтай выспе пабудаваная крэпасць, якая служыла вельмі добра ўсім царам і іншым гасударам Расіі у абароне іхніх інтарэсаў. І на гэтай крэпасці служыла вельмі шмат матросаў і служыць па сённяшні дзень. Яна выкарыстоўвалася для Балтыйскага флоту.
І так сталася, што ў рэвалюцыйныя часы яна была вельмі важным месцам, дзе шмат чаго адбывалася датычнай рэвалюцыі. Дастаткова сказаць, што кронштадтскія матросы, яны паўставалі, ведаеце колькі? Яны паўставалі мінімум 4 разы. Глушу. Нет. Да, 4, все правильно, 4 разы. Першы раз у 1905, другі раз у 1906, трэці раз у 1917 і ўжо чацвёрты і апошні раз у 21 годзе. Вось так выглядаюць кронштадтскія матросы. Зараз я вам яшчэ кое-што покажу. Сорі. Вибачаюсь. Не заключила программу. Так. Вось. Вось гэта Кронштадт. Вось дзе ён знаходзіцца, гэта Санкт-Петербург, гэта крэпасць Кронштадт. І справа ў тым, што матросы, яны заўсёды былі, асабліва матросы Балтійскага флоту, так павялося, што яны заўсёды былі самымі актыўнымі рэвалюцыянерамі. Чаму? Таму што рэвалюцыю звычайна штурхаюць людзі, якія найбольш тыя слаі пралетараў і тыя слаі абездоленых, якія найбольш адукаваныя, але ў той жа час найменш маюць сацыяльных магчымасцяў, сацыяльных ліфтоў і прывілеяў. І вот так здарылася, што матросы гэта былі якраз тыя сяляне, якія мелі найбольш адукацыі, найбольш тэхнічных ведаў, аднак іхняе сацыяльнае становішча абсалютна не адпавядала іхняй адукацыі і іхнім памкненням. Яны хацелі зямлі, яны хацелі падвышэння свайго сацыяльнага статуса. А ў расійскай імперыі яны сутыкаліся толькі з каласальным прыгнётам, з непавагай да сябе з боку афіцэраў, то бок у норме былі фізічныя пакаранні. Афіцэр мог матроса збіць, мог адправіць на нейкае прыніжальнае пакаранне. Ім вельмі няшмат плацілі за іхнюю працу, то бок там была жорсткая дысцыпліна, якая прымушала іх. Што такое палачны муштрак, у царскай арміі вы, я думаю, самі ведаеце. І такім чынам і ў гэтых колах кронштадтскіх матросаў і ўвогуле матросаў рэвалюцыйных, вось не рэвалюцыйных, проста матросаў, увогуле сярод іх рэвалюцыйныя ідэі знаходзілі найбольшы водгук. Так склалася гістарычна. І таму там, канешне, вельмі актыўную агітацыю вялі ўсе сацыялістычныя партыі. Гэта былі і эсеры, і анархісты, і бальшавікі. Асабліва анархісты. І так павялося, што вобраз матроса-анархіста, ён жыве дагэтуль у веках, быў растыражаваны потым савецкай і бальшавіцкай прапагандай. І таму стаў такім найбольш масавым. Не тое. Вось, працягваем слайд-шоу, да. Вось, гэта так выглядае кронштадтскае паўстанне. І раскажу троху пра тое, як гэта ўсё пачыналася. Як я ўжо сказаў, Кронштадт паўставаў 4 разы. У 905, 906, 17 і 21 годзе. У 905 годзе гэта быў такі стыхійны выступ салідарнасці з іншымі арыштаванымі рэвалюцыйнымі матросамі. Тады, канешне, паўстанне было падаўленае і нікаго не казнілі, толькі там кагосьці на дысцыплінарныя батальёны, кагосьці на катаржныя працы, кагосьці апраўдалі. У 906 годзе быў ужо арганізаваны ўзброены выступ кронштадтскімі баракамі, і падчас якога было пасля падаўлення якога было арыштавана 3000 чалавек. Вось уявіце сабе проста маштабы рэвалюцыйнай барацьбы, што адбылося паўстанне. Гэта была рэвалюцыя 5-6 гадоў, і адбылося паўстанне такога памеру, што толькі там на Балтыйскім флоце было арыштавана
3000 чалавек, уяўляеце сабе. Вось мы тут, у нас 700 чалавек бывае арыштавана пасля акцыі, да, як у 10-м годзе, і мы тут уже енчым, да, што масавая рэпрэсія, а там 3000 чалавек туды, 3000 сюды. З іх 36 было расстраляна. І судом, які адбываўся, ваенна-палявым судом, які адбываўся над матросамі, кіраваў генерал-майор Адлерберг. І ён ператварыў гэты суд і казнь у такі здзек над асуджанымі. Ён спачатку прымусіў матросаў, рэвалюцыянераў, самім сабе рыць магілы, а потым сказаў, калі яны капалі, ён ім казаў: «Копайте, ребята, копайте. Вы хотели земли? Так вот вам земля, а волю найдете на небесах». Вось такія вось царскія генералы. У 1917 годзе падчас февральскай рэвалюцыі, конечно, яны вельмі хутка паўсталі. Кронштадтскія матросы былі фактычна аднімі з першых, хто выступіў супраць царызму, і тады яны ўжо адпомсцілі за свае гэтыя прыніжэнні доўгія і расстралялі 200 афіцэраў, якія былі заўважаныя ў рэакцыі, самых такіх ярых рэакцыянераў, якія ўвесь час падаўлялі іхнія выступы, якія былі адказныя за забойствы. І трэба, аднак, адзначыць, што это не былі нейкія павальныя расстрэлы, наадварот, тых камандзіраў і афіцэраў, якія былі за матросаў, якія іх падтрымлівалі, якія не тварылі нейкую жэсць, наадварот, абаранялі і не дазвалялі матросы арыштоўваць і тым больш расстрэльваць. Ну і зараз да паўстання 1921 году. Значыць, яно цягнулася з 1 по 17 сакавіка. Так, мне тут пытаюцца ў чаціку, а як жа тамбоўскае восстанне Антонаўшчына? Канешне, таксама вельмі цікавая рэч, і, ну, дзякуй, што напісалі аб ім, але, канешне, тут яго датыкацца не буду, тому што гэта асобная тэма велізарная. Дык вось, 21 год. Вы мусіце разумець, што гэта ўжо бліжэй да канца грамадзянскай вайны, ужо вельмі моцна умацоўваецца, ну, это так гістарычны кантэкст расказваю, да, вельмі умацоўваецца ўжо становішча бальшавікоў у Расіі, ўжо не царскай, ужо у бальшавіцкай. Яны падаўляюць адзін за адным паўстанні. У той жа час віруе на юге, на поўдні краіны віруе Махноўшчына, і ідзе палітыка яшчэ вайсковага камунізму. І сяляне былі вельмі незадаволеныя, працоўныя былі вельмі незадаволеныя, і ўлада бальшавікоў тады была вельмі хісткая. Такім чынам, на Кронштадтскім, на востраве, на крэпасці Кронштадт адбываецца што? Збіраецца мітынг, прыймае ўдзел у гэтым паўстанні 18 000 чалавек, збіраецца мітынг, яны ствараюць свой савет, сістэму самакіравання, пачынаюць кронштадтскія маракі выдаваць газету. Туды прыязджае Калінін, той самы Калінін, помнік якому стаіць у нас на плошчы, на станцыі метро парк Чэлюскінцаў. І яны яму перадаюць патрабаванні. Патрабаванняў было 15. Я зачытаю толькі першае. Яны перадаюць патрабаванні бальшавіцкаму ўраду, які ўваходзілі перавыбары саветаў, бо саветы ўжо тады пераўтварыліся ў органы кіравання бальшавікоў, да, а не ў органы працоўнага самакіравання. Свабоду слову, друку сходаў. Гэтага, яшчэ раз нагадаю, патрабуюць паўстаўшыя матросы. Трэцяе, гэта вызваліць усіх палітычных зняволеных сацыялістычных партый, а таксама сялян і працоўных, якія былі арыштаваныя за ўдзел у антыбальшавіцкіх выступах. То бок уже тады бальшавіцкая ўлада столькі людзей панасаджала, у тым ліку сваіх учорашніх саюзнікаў, гэта эсеры, анархісты і проста сяляне, якія паўставалі за сваю зямлю, за сваё зерне, да, якое яны сабралі, за свой ураджай, за свае інтарэсы, за саветы. Вось. І было таксама шэраг падобных патрабаванняў, у тым ліку эканамічнага кшталту, напрыклад, было патрабаванне ўраўняць паёк усім, прынамсі вайскоўцам, матросам. І рэзалюцыя гэта была падтрыманая 16 000 чалавек на мітынгу. Это, разумееце, это потым бальшавікі казалі, што гэта быў мяцеж. Уяўляйце сабе, они кажуць кронштадтскі мяцеж. Ну, ні хрена сабе мяцеж, да, у якім прыняў удзел, 16 000 чалавек. То бок, это фактычна ўсе, хто знаходзіліся на гэтым востраве.
І ў той жа час вось падчас гэтага паўстання на заводах Санкт-Петербургу ішоў масавы страйк, страйкавалі працоўныя супраць бальшавіцкай улады. Да? Гэта калі вам кажуць, што улада бальшавікоў была ўладай працоўных і сялян, не верце. Вось, калі ласка, першыя ж гады савецкай улады і працоўныя страйкуюць супраць бальшавікоў, супраць улады партыі, супраць Леніна. І гэта былі працоўныя, яны не былі белагвардзейцамі, да, там, ці нейкімі прыхільнікамі царызму. Нет, яны ўсе былі якраз такі прыхільнікамі самакіравання, гэта былі эсеры, анархісты працоўныя, і яны выступалі супраць дыктатуры бальшавіцкай партыі, якая тады ўжо актыўна нараджалася. Бальшавіцкі ўрад тады ў адказ на гэты страйк забараніў працоўныя арганізацыі. Зноў жа, вось, калі ласка, улада працоўных сялян, да? А ва ўкраіне, як я ўжо казаў, віравала якраз махноўшчына. І бальшавікі, канешне, вельмі спужаліся, страшэнна спужаліся таго, што зараз гэтыя ўсе паўстанні яны аб'яднаюцца і проста скінуць іх уладу. І сапраўды тады паўстала небяспека трэцяй рэвалюцыі, ужо рэвалюцыі супраць бальшавіцкага ўраду. Яны гэтага вельмі баяліся і прадпрынялі шэраг актыўных мер. Па-першае, яны пачалі расказваць. Першае, што Ленін пачаў рабіць, яны пачалі ачарняць паўстаўшых сярод іншых працоўных. Яны ўрубілі ўсю сваю машыну прапаганды і пачалі казаць, што паўстаўшыя кронштадтскія матросы здрадзілі працоўнаму класу, што гэта мяцеж, што ён фінансуецца замежнымі разведкамі, белагвардзейцамі, што яны хочуць там ледзьне прыгоннае права аднавіць. Кронштадтскія матросы, уяўляеце, гэта тыя, хто 4 разы паўставаў за рэвалюцыю. Да? То бок, видите, якія уроды проста. Гэта нічога не змянілася, да? Амаль 100 год прайшло, нічога не змянілася у гэтай саўкова-бальшавіцка-расійскай машыне прапаганды і машыне ачарнення сваіх ворагаў, праціўнікаў. Вот. І, канешне, калі перамовы ўжо зайшлі ў тупік, калі ніхто не прыслухаўся да кронштадтскіх матросаў, зразумела, што бальшавікі не збіраліся ўводзіць свабоду слова, не збіраліся вызваляць палізнявольных, бо яны для іх былі контррэвалюцыянерамі. І яны пайшлі на штурм. Штурм быў вельмі жорсткі, і яны, нягледзячы то, што яны прымянілі артылерыю супраць маракоў, рэвалюцыянераў, уяўляеце сабе, самалёты, яны з першага разу нават не змаглі ўзяць штурмам гэтую крэпасць. І такім чынам яны змаглі яе ўзяць толькі з другога разу. І вось як гэты штурм, і насамрэч многія бальшавіцкія кіраўнікі, яны асабіста ўдзельнічалі ў гэтым штурму. І вось як маршал Тухачеўскі, вы ведаеце, я думаю, да, хто-то такой, і вось як ён апісвае гэты штурм. Маршал Тухачеўскі, які па іроніі лёсу быў потым сам расстраляны ўжо Сталіным. Вось як ён апісвае гэты штурм. Секунду. Я был 5 лет на войне, но я не могу припомнить, чтобы когда-либо наблюдал такую кровавую резню. Это не было больше сражением, это был ад. Матросы бились, как дикие звери. Откуда у них бралась сила для такой боевой ярости, не могу сказать. Каждый дом, который они занимали, приходилось брать штурмом. Целая рота боролась полный час, чтобы взять один единственный дом. Но когда его наконец брали, то оказывалось, что в доме было всего 2-3 солдата с одним пулеметом. Они казались полумертвыми, но пыхтя вытаскивали пистолеты и начинали отстреливаться со словами «Мало уложили вас, жуликов». Вось такія, што ўзгадае Тухачеўскі, канешне, паўстанне гэта па выніку падавілі. Больш за 4000 чалавек было арыштавана, 1000 была казнена ці забітая там прямо на месцы. І такім чынам, потым гэта ў історыю з падачы Троцкага і бальшавіцкіх кіраўнікоў гэта ўвайшло як кронштадтскі мяцеж. І такім чынам, канешне, яны і ведаецца у гістарыяграфіі. Гэта была адна з самых такіх моцных ужо канчатковых паўстанняў, калі супраць бальшавікоў паўсталі падкрэслены нейкія там сяляне, да, там, якія хацелі пад прыгон паноў вярнуцца, да, і не белагвардзейцы, не праспансаваныя там нейкай разведкай афіцэры
там як белая армія, напрыклад, а менавіта самі матросы, просто плоть ад плоці рэвалюцыі. І гэта вельмі важная старонка, я недарма ўдзяліў вось уже 20 хвілін часу, да, на стрыму. Дык гэта я прапаную ўсім прайсці ў апісанне да відоса майго, і там вы пабачыце кнігу, я пакінуў спасылку. Всеволод Волин, гэта адзін з лідараў, можна сказаць, канфедэрацыі анархістаў НАБАТ. Гэта было такое палітычнае крыло махноўцаў, палітычнае крыло РПАУМ. Ён у эміграцыі пазней напісаў кнігу «Невядомая рэвалюцыя». І вось адрэзак з гэтай кнігі якраз пра Кронштадт. Я вам рэкамендую, канешне, прачытаць гэтую кнігу цалкам. Яна здаравенная, але калі не хочаце цалкам, хаця пра Кронштадт прачытайце з 205 старонкі, ўсё зноў жа ў апісанні пабачыце. Вось. Ну, а мы расказалі пра Кронштадт, значыцца, рухаемся далей. Мы, ну, то бок не мы, а я. Бывае такая звычка журналісцкая. Казаць мы, хаця насамрэч гэта я. Так, зараз працягнем, што у нас там у чаціку. Пытанняў няма, 13 чалавек нас зараз глядзіць, ну, паехалі далей. Так, ну, як звычайна, па традыцыі хацеў бы падзякаваць сваім данацерам. Хто заданаціў за гэтыя 2 тыдні, гэта Рэйні і Павел С, які тут ёсць таксама ў чаціку. Дзякую вам вялікі. Дзякую вам за данаты. А таксама сваім патронам гэта Александр Б, Саша Р і Максім Грыцук. Зноў жа, сябры, мне вельмі важныя вашыя данаты, ваша падтрымка, у тым ліку матэрыяльная. Чым больш у мяне будзе сродкаў, тым лепшымі будуць гэтыя стрымы, я змагу дакупаць новую тэхніку, клікаць гасцей, сам кудысьці ездзіць, кагосьці запрашаць, таму што заробку не хапае, яно хапае на то, чтобы падтрымліваць мяне, маё існаванне, маю дзейнасць на бягучым узроўні, але для того, каб расці, рабіць рэкламу, прасоўвацца далей, ужо маіх заробкаў не хапае. Але калі я буду зарабляць болей, мне трэба працаваць болей, і тады ў мяне не будзе ўжо часу на стрымы, на напісанне артыкулаў. Вы там па майму тэлеграмчыку бачыце самі, што я вельмі шмат пішу, на нейкія даследчыя заняткі, таму ваша падтрымка гарантуе развіццё маёй дзейнасці, таму што стрымы будуць часцейшыя, яны будуць больш якасныя і гэтак далей. Вось. І калі ласка, хто хоча данаціць, зноў жа у апісанні ёсць усе спасылкі, і ідэальны, канечне, варыянт гэта падключыцца да Патрэёну, і там, пачынаючы ад $5 у месяц, вы зможаце як бы данаціць, гэта значыць проста гроші самі будуць мне спісвацца. Вы назначыце мне заробак, які вам не шкада, і ён будзе сам спісвацца з вашай карткі, для гэтага існуе сервіс Patreon. Ну што, паехалі. Зараз про коронавірус. Вось я абяцаў паразважаць на гэты конт, і што мяне натхніла, конечно, мне не хочацца, мне, шчыра кажучы, не хацелася падымаць гэтую тэму, таму што я лічу, што яна проста безмернейшым чынам раздзьмутая СМІ, і таму мне не хацелася, ведаеце, падключацца як бы да гэтага хайпу. Так, адцянуўся на чатик, сорі. Не хацелася падключацца да гэтага хайпу, як бы включацца ў гэтую гістэрыку і паніку. Але пачаліся вельмі цікавыя выказанні, вось я там у адным чаціку чую, у іншым, у каментарах, што зараз вось пад каранавірус яны адменяць выбары, Луке там прывалі да шчасця ў выглядзе каранавірусу. Ну і да таго ж часам я здзіўляюся вельмі, гледзячы на тое, што людзі кажуць пра тое, адкуль пайшоў гэты вірус. То бок вакол гэта вельмі шмат усялякай канспіралогіі, і рэальна некаторыя людзі там усер'ёз лічаць, што гэта ў лабараторыях ЗША створана, каб Кітаю паднасраць. Да? Ну, то бок, гэта, канешне, трэшаніна поўная. Я вырашыў, што не, ўсё ж такі трэба выказацца, асабліва, што зараз гэта проста тэма нумар 1 у СМІ, все там сходзяць з ума. Вось. Ну, пачнем з чаго. Да, я лічу, як я ўжо казаў, што гэтая тэма немаверна раздзьмутая СМІ. То бок я вам кажу, тая увага, якая надаецца гэтай тэме, яна не адпавядае рэальнаму уплыву коронавіруса на наше палітычнае і грамадскае жыццё. Вось так, я думаю, будзе лепей. Вось, і
мне хочется сказать, люди, да займіцеся вы чымсьці больш надзённым, чымсьці больш неабходным, важным, чым паляваць на гэты каранавірус. Ну вось зноў жа датычна смерцяў. Ад каранавіруса за сколькі? За 1,5 месяцы эпідэміі загінула 2000 з чымсьці чалавек. Я тут троху памыліўся ў прагнозах, я казаў, што загінулых будзе да 1000. Я троху так памыліўся некалькі разоў, аднак у астатніх прагнозах я бачу, што яны мае хутчэй за ўсё збываюцца і будуць збывацца надалей. Вось. І так, згубіў думку зараз. І што спрыяе вось гэтаму раздзьмуванню пустому, тое, што, па-першае, усе кажуць, што гэта загадкавы вірус. Загадкі, вот, разумееце, варта толькі, ну я і сам як журналіст разумею, што варта толькі ў загаловак дадаць слова «загадкавы вірус» альбо «вірус, ад якога няма вакцыны», все, адразу прагляды падвышаюцца, адразу клікбейт пачынае працаваць. Таму што ось у людзей спрацоўваюць гэта вось паніка, гэты страх перад невядомым. І весь антураж, які вакол ствараецца, вось это касцюмы хімабароны, да, у якіх прыходзяць медыкі. Ну, в принципе, это нормальная мера бяспекі, да? Але калі людзі бачаць гэтыя касцюмы, все, адразу чык, включаецца асацыяцыя Чарнобыль, там хімічная нейкая катастрофа, эпідэмія, адразу у падсвядомасці ўсплываюць усе пастапакаліптычныя фільмы, якія чалавек глядзеў, там сакрэтныя матэрыялы і гэтак далей. І у людзей пачынаецца паніка. І гэта можна бачыць па ўсім гэтым шалёным, абсалютна тупарылым, прабачце, учынкам, якія пачынаюць стварыць мінчане, беларусы і не толькі, да, у дачыненні да тых жа кітайцаў. Хтосьці там выпрыгівае з ліфта, калі да яго кітаец заходзіць. Хтосьці вось гэта, як гэты мінскі таксіст ужо адмовіўся весці казах або палічыў, што ён кітаец. І гэтак далей. Карацей, паніка, дэбілізм прагрэсіруе. А зараз давайте паглядзім на факты. Ці сапраўды гэты каранавірус такі страшны і ці сапраўды мы ад яго ўсе памрэм. Так. Зараз толькі чатик погляжу. Так, про Тухачевского, да, все так. Билл Гейтс, тутэйшы шляхціч здоровенько, кекус по кекус здоровенько. Так, новые люди подошли, 16 человек наглядеть. Так. Ага, 8. Перш за ўсё, вось такой сайт, вельмі цікавы. Так. З статыстыкай ўсёй па каранавірусу. Там адразу бачна ў рэжыме онлайн, колькі заразілася, колькі памерла. Ну вось, калі ласка, вы ўсё можаце паглядзець на свае ўласныя вочы. 87 тысяч захварэлых. Амаль 3 загінула, 42 тысячи выздаравела. 3 тысячи загінулых, гэта шмат ці много, ці мала. Вось уявіце сабе, гэта за 1,5 месяца прыкладна эпідэміі 3 тысячи загінулі. За адзін толькі тыдзень па свету ад ВІЧа гіне 5700 чалавек за тыдзень. А тут за 1,5 месяцы 3000. Ну вось і вырашайце самі, да, што сапраўды небяспечна, а што размыта СМІ. А зараз паглядзім на статыстыку. Значит, вот это оранжевая зверху, гэта Mainland China. Захворванні, колькасць захворванняў па Mainland China. Так, секунду. Так, жоўтая гэта па іншых месцах, а зелёная гэта па колькасць выздаравелых. І вось глядзіце, што мы бачым. Вось, вот тут, дзе я зараз кручу мышкай, гэта проста пік росту захворвання. Глядзіце, якая крутая, які маленькі вугал, як хутка падымаецца ўверх вось гэтая вось лінія. Потым адбыўся скачок. Што гэты скачок азначаў? Гэта проста ў той дзень змянілася методыка разліку.
То бок это не значит, что захворела 100-500 тысяч человек адразу, а просто по методике стали по-іншаму лічыць. І потым, глядзіце, пасля гэтага, прыкладна пасля сярэдзіны лютага, гэтая лінія колькасці захворых пачала выроўнівацца, то бок яна імкнецца да таго, каб стаць цалкам роўнай, гарызантальнай. Бачыце, тут апошнія дні яна ўжо амаль што гарызантальная, то бок колькасць захворвалых стабілізуецца, яна перастала расці амаль што. Рост гэты абсалютна незначны. І вось мы можам нават паглядзець, каб не быць галаслоўным, да? Вось 31 студзеня захварэла 11 200, а ўжо 1 лютага 14 300, то бок 3200 чалавек за суткі. 3200. А зараз 79,3, 79,8, 400 чалавек за суткі. Разумееце? Ну, есть разница, да? 3 з чым-то тысячи і 400. То бок колькасць захварэлых імкнецца да таго, каб зменшацца ўсё меней і меней. А зараз колькасць выздаравелых. А вось колькасць выздаравелых, наадварот, яна была, бачыце, зусім мізэрная першыя некалькі тыдняў. Яна была палогая, ну, то бок прямая лінія. А тут яна папаўзла вверх, і зараз яна імкнецца, робіцца ўсё больш крутой з часам. То бок выздаравелых усё болей і болей. І гэтыя две лініі, аранжавая і зялёная, яны ідуць на перасячэнне. Яны хутка перасякуцца, і колькасць выздаравелых перавысіць колькасць захварэлых. Вось. Гэта кажыце і паказвайце ўсім, хто крычыць, што заразіцца ўвесь свет, што ўсе памруць, што гэта там смяротная хвароба. Далей па фактах, сябры, смяротнасць ад гэтага віруса для людзей малодшых за 40 год складае, ведаеце колькі? 0,2%. Паміраюць у асноўным людзі старыя, людзі са слабай імуннай сістэмай, хто і так ужо чымсьці хварэў да гэтага. Але нават для гэтых людзей смяротнасць складае 2,5-3%, да 3,5%. Ну, прыкладна так. 3,5%. Ну, наколькі гэта смяротны вірус, можаце самі лічыць. Да у вас, большы шанец выйсці, што вам на галаву цэгла упадзе з даху. Упасі Божа, канешне. Вось. І працягваем. Зараз я вам яшчэ адзін графік пакажу. Гэта мы разглядзелі па захворваннях і па выздаравелых. А зараз па смерцях. Вось. Ужо тут, бачыце, 3000 налічылі. На папярэднім было 2,960, зараз уже 3000. Ну вось. Это на 17-17 GMT. Вот. І зноў жа глядзім графік Total Death. Бачыце? Ён меў тэндэнцыю на выразны рост, то бок была вельмі крутая лінія, вось здесь недзе з пачатку февраля да сярэдзіны лютага. То бок тут, глядзіце, на піке колькасць памерлых у суткі была 638, 724, 813, вот, напрыклад, 813, 910. Карацей 100 чалавек, акруглім, да? 100 чалавек у суткі была на піке, а тут уже 1018, то бок 108 чалавек, так? То бок больш за сотню чалавек. А зараз паглядзім. 2923, 2977, то бок 54, то бок смяротнасць знізілась удвое. То бок бачыце, тут тое ж самае, тут 45 градусаў, можна сказаць, ну, крывая гэта ідзе па смяротнасці. А тут она ўжо імкнецца да таго, каб стаць палогай, то бок стабілізавацца і быць адной лічбай. Вось. Параўнайце крывізну, дакладней не крывізну, а вугал гэтай крывой. Вось тут вось і вось тут вось. Ну, па-моему, разніца відавочна. То бок гэта аб чым сведчыць? Сведчыць аб тым, што колькасць захварэлых увесь час зніжаецца. То бок на сёння яна ўжо стабілізавалася, можна казаць пра стабілізацыю. І в будучыні відавочна, што колькасць захворых будзе зніжацца, і ўжо сёння яна не расце. То бок у кожны наступны дзень гіне столькі ж, колькі ў папярэдні. Вось, гэта да смертаноснасці гэтага віруса. А зараз паглядзім чацік. Мы ўсе памром, пуцявірус, да-да-да, ўсё так.
Спасылка на мапу моніторингу вірусу, усё ў апісанні. Сябры, я ўжо аб вас патурбаваўся, глядзіце апісанне. Государство в Беларуси почти полностью паразитический нарост на теле общества, а коронавирус – повод для государства показать свою полезность. Согласен? Згоден. Вось об этом я как раз и хотел сказать у наступных пунктах. Давайте зараз, об этом так, крыху позднее. Аленка Р. предвосхитила мою думку, да, то, что я хотел сказать. Зараз паглядзім аб наступствах. Да чаго прывядзе гэты вірус у нашым грамадстве. Першае, конечно, што звяртае на сябе ўвагу, гэта ксенафобія. Усплеск ксенафобіі, то бок нешта нож чешацца. То бок тое ж, пра што я ўжо сказаў. Людзі дурэюць, пачынаюць аглядацца на гэтых кітайцаў, баяцца да іх падыходзіць. На жаль, вы просто не уяўляеце, як мне прыкра на гэта глядзець. Калі я вижу, што, мы галіма не адышлі далёка ад сярэднявечча. Там нейкі адсотак кітайцаў захварэла, там все ад іх убегаюць. Это просто трэш. Што падаецца вот это вот культурнае наслаенне, да, якое казалася б, все мы росли, все мы разумеем, што ксенафобія это кепская, што там, і вроде ж про коронавірус кажуць, што нічога там страшного, і факты кажуць, людям не трэба факты, люди бачаць, все, вузкі разрэз вачэй, все, его нафиг, яшчэ заражусь, і пофиг, што нават калі ты заразишься, у тебя там верагоднасць памерці мізерная, все роўна, мне, карацей, шкада кітайцаў беларускіх, да, таму што вось такой бытавой ксенафобіі яны будуць сустракацца раз за разам. Далей, якія наступствы, гэта будзе моцная мабілізацыя адміністратыўнага апарату. То бок мы бачым, што дзяржава рэальна вялікі шэраг мер прадпрымае, вялікі. То бок гэта і кантроль фураў, якія прыязджаюць з Італіі. Гэта і там каранцін у дачыненні да кітайцаў, якія прыязджаюць. Гэта і ва ўніверы ў БНТУ, дзе знайшлі так першых захварэлых, там шерстят, там потом ставят гэтыя штуки для ўмывання рук, для прахадной заводу, і гэтак далей. То бок мабілізацыя адміністратыўнага апарату і гэтай уладнай вертыкалі. Прынамсі на нешта добрае мабілізуюцца, і тое окей, а не на рэпрэсіі. Аднак ёсць і добрыя навіны, добрыя наступствы гэтага коронавіруса. Гэта рост папулярнасці незалежных СМІ. Таму што нашыя СМІ, яны, прямо скажем, дзяржаўныя, яны просто кураць недзе ў баку, кураць бамбук, таму што яны не могуць параўнацца ні ў аператыўнасці, ні ў узроўню цікавасці для чытачоў, гледачоў. Карацей, ні ў чым. Хто з вас падпісаны, скажыце мне, на тэлеграм-канал БТ? А хто з вас глядзіць БТ? Рытарычнае пытанне, да? А вось нехта, калі ў Беларусі быў выявлены першы выпадак коронавірусу, нехта у першыя ж суткі вырас на 3000. Асноўны канал нехты. Нехта лайт на 15 тысяч, МКБ на 3000. І ўсіх астатніх такі ж самы рост. Таму што яны сядзяць і аператыўна абнаўляюць, інфармуюць. Таму што людзі, якія видяць інфу, тыя ж намёты, тыя ж там пра захварэлых, яны напішуць нехце, яны не на БТ пазвоняць, яны напішуць нехце і в МКБ. Разумееце, і фоткі з этими намётамі яны адправяць таксама у незалежныя СМІ, тэлеграм-каналы, на якія яны падпісаны, а не БТ, да якіх давер просто нулявы. І гэта выдатна для нас, расце незалежная прастора, растуць незалежныя СМІ, ствараем сваю беларусацэнтрычную, скажем так, інфармацыйную прастору. Ускосна гэта добра і для мяне, і для ўсіх незалежных блогераў. І няхай будзе так і надалей. Чаму і якім чынам дзяржаўныя СМІ адстаюць у асвятленні праблемы, я думаю, вы самі бачыце. Так, нельга сказаць, што яны ўзялі курс на поўнае замоўчванне праблемы, казаць, што нічога не адбываецца. Не, яны паведамляюць, але это настолькі скупа, настолькі нецікава, настолькі абмежавана і настолькі ім няма даверу, што, канешне, тут растуць толькі незалежныя СМІ, а ніяк не БТ і іншыя. І тое, аб чым казала Алёнка, што для беларускай улады тут такі момант ісціны настае. Гэта для іх такая лакмусовая бумажка праявіць сябе, паказаць, што ў нас усё пад кантролем, што вось надзвычайная сітуацыя і мы з этой сітуацыяй выдатна спраўляемся. Глядзіце, мы і там зрабілі, і ўсё пад кантролем, і вось у нас толькі двое захварэлых. І ведаеце, у іх гэта атрымоўваецца. Чаму? Таму што ўсё ж такі
плюс іерархічнага методу прыняцця рашэнняў пры куче астатных мінусаў — гэта хуткасць. Все, зверху скамандавалі, пазванілі, сказалі зрабіць, знізу пабежаў сігнал, яны взялі, зрабілі. Не всегда якасна, не заўсёды правільна, часта зрабілі тупа, а часта бывае, што і не зрабілі, але тым не менш, збольшага гэтая сістэма працуе. І у нас да таго ж, чаму яшчэ гэта аблягчаецца, таму што у нас маленькая краіна, у нас не Расія, ад мора до мора, да? У нас маленькая краіна, у нас вельмі раздзьмуты бюрократычны апарат, і такая сітуацыя, вялікая канцэнтрацыя улады на маленькай тэрыторыі. То бок, груба кажучы, вельмі шмат чыноўнікаў на квадратны метр плошчы. І гэта прыводзіць да таго, што ўсё, в прынцыпе, выконваецца даволі хутка, і канцэнтрацыя ўладных адносінаў як бы вялікая. І таму все, што патрабуе хуткага вертыкальнага выканання, яно выконваецца, у прынцыпе. І вось вяртаючыся дакладней не вяртаючыся, падыходзячы ўжо да пытання выбараў. Кажуць, што нібыта выбары адменяць з-за каранавірусу, што гэта вельмі спрыяльная сітуацыя для ўлады. Насамрэч, я вам скажу так. Выбары тут ні пры чым, праблемы для ўлады такой няма. Па-першае, выбары не заўсёды маюць на ўвазе скапленне вялікай колькасці насельніцтва, да? То бок прыйсці, прагаласаваць, в прынцыпе, так. Тут хутчэй для апазіцыі праблемы, да? Што людзі пабаяцца на мітынг прыйсці. Па-другое, я думаю, што хутчэй за ўсё эпідэмія гэта скончыцца да жніўня месяца. І, в Беларусі яна яшчэ не пачалася, але ўжо тэма гэтая, я думаю, сойдзе на не да жніўня месяца. Я ўжо раней прагназаваў, што прыкладна праз 2 месяцы ніхто не згадае праз каранавірус. Вось зараз месяц прайшоў, і мы праз месяц будзем бачыць, спраўдзіцца мой прагноз ці не. Пакуль што мы хапуем, мы на топе гэтая навіна. Чаму? Таму што ў Беларусі з'явіліся першыя выпадкі. Аднак, я думаю, яшчэ месяц туды-сюды, і альбо ўсім надакучыць, яна ўжо фонам будзе ісці гэтая навіна, і людзі не могуць баяцца ўвесь час панікаваць, да, спрацоўваць механізмы псіхалагічнай абароны. Альбо просто уже эпідэмія будзе схадзіць на нет, і ўжо з'явяцца іншыя навіны. Дык вось, няма такой праблемы для ўлады, каб хутчэй правесці выбары. Потому што няма зараз прамой навіслай пагрозы над уладай, якая патрабавала правядзення выбараў у нейкай экстрэмальнай абстаноўцы. Няма такой патрэбы адмяняць выбары. Аб'ектыўна, няма. У Лукашэнкі каранавірус, ён не складае такую небяспеку для таго, каб прымаць зараз нейкія экстранныя меры. Таму што гэтыя экстранныя меры, зараз правядзём хуценька пад шумок выбары, пакуль каранавірус, гэта моцны удар па легітымнасці. Разумееце, аб чым я кажу? Што для Лукашэнкі, увогуле для ўсёй іхняй сістэмы, вельмі важны момант легітымнасці, каб іх прызнавалі. Што Лукашенко не змог бы назначыць пажыццёвым прэзідэнтам? Мог бы. І Захад бы гэта схаваў. Аднак яму важна, каб яго выбіралі. І хай гэтыя выбары фэйкавыя. Аднак заўважце, як заганяюць людзей. Яму трэба, каб все ж такі прыйшлі і прагаласавалі. І хай гэтыя вынікі потым падтасуюцца. Аднак хоць такую эрзац легітымнасць стварыць яму вельмі важна. І тое ж самае і здесь. Адмененыя выбары праз каранавірус, ён разумее, што ўсе наступныя 5 год і там весь астатак яго кіравання яму будуць узгадваць: цябе не выбралі, ты скарыстаўся тут каранавірусам для таго, каб працягнуць сваё кіраванне. І гэта ён разумее, гэта ягоныя апаратчыкі разумеюць, і яму няма такой патрэбы. На выбарах, пойміце, ўсё ўжо схвачана. Всё і так працуе. І будзе эпідэмія ці не будзе эпідэміі, Ярмошына намалюе столькі адсоткаў, сколькі трэба Лукашэнке. Таму не трэба ўвязваць гэтыя два моманты, выбары і каранавірус. Не адменяць у нас выбары праз каранавірус. Я ў гэтым амаль што цалкам, не амаль што, на 100%. Я рэдка так кажу, але вось на 100% я упэўнены, што праз каранавірус выбары не адменяць, і тут вялікай палітычнай сувязі няма. І увогуле, як правильно ўжо сказалі вышэй, што гэта добры шанс для дзяржавы сябе праявіць, і ў цэлым гэтае праяўленне, гэтае наварачванне нейкіх экстрэмальных мераў будзе ўспрынята насельніцтвам хутчэй пазітыўна, таму што у такой сітуацыі, калі такая лёгкая ўжо грамадская паніка адчуваецца, да, жорсткасць супраць каранавірусу, жорсткасць адміністратыўных мер людзі прабачаць. А вось бяздзеянне не прабачаць нашай улады. Такой менталітэт у нас людзей, такія асаблівасці стасункаў улады і грамадства, што на уладу наедуць нашмат болей, калі яна будзе
рабіць выгляд, нібыта нічога не адбываецца, таму што у нас улада усеісная. Яна мусіць засунуць сваё макала паўсюль. І калі яна не засуне, тады яе людзі прад'явяць. А вось калі засуне і троху ўжо лішняе напартачыць, тады людзі гэта, са скрыпам, але ўспрымуць. І можаце нават пабачыць, быць упэўненыя, што большасць абмежавальных мер, якія зараз уводзяць улады у звязку з распаўсюджаннем гэтай эпідэміі, людзьмі ўспрымаюцца талерантна і з разуменнем. Вось. Гэта што датычна каронавірусу. І наступная тэма у нас паліўны пратэст, але перад гэтым паглядзім чатцік. Стрижку в нос дай и не будет чесаться. Я не ведаю таких методов, я сам себя не сбиваю. Некоторые белорусов боятся, что уже казать про китайцев. Ну да, тут еще Шляхтич пишет. Надеюсь, ЦТ отменят. Ну, зробят некую кибернетичную удаленную версию, придумают смешно. Вось, 15 чалавек нас слухае. Да, сябры, я не расказаў, што гэта такая за палоска у мяне злева. Справа ў тым, што YouTube, як вы ведаеце, ён вельмі моцна долбіць за аўтарскія правы. І гэта непазбежна, што раней ці пазней на мой канал звярнуць увагу менты. Не заўсёды ў мяне будзе, як зараз, 1000 з чымсьці падписчикаў. Я разлічу на тое, што ў будучыні будзе нашмат болей, і увага да майго канала падрасце з боку карных органаў. Это значыць, што яны будуць вельмі старацца мой канал закрыць. І праз аўтарскія правы закрыць амаль кожны канал можна, асабліва калі YouTube закідваць скаргамі. А да таго ж у меня такі радыкальны контент, што гэта мусара, калі захочуць пры жаданні, я думаю, змогуць зрабіць. Яны это яшчэ не зрабілі, таму што пакуль што канал мой не такі развіты, не такі вялікі. Таму што я раблю максімальную дыверсіфікацыю. Як вы бачыце, я зараз прысутнічаю на вялікай колькасці платформаў розных. Зараз вось і Яндекс.Дзен сабе завёў, і паўсюль ёсць, хіба толькі ў аднакласніках няма. Гэта ўжо ўсё, гэта ўжо вышэй маіх сілаў, там, яшчэ публікавацца. І вось што датычна відэа, то я хачу зарыгацца на платформе Vimeo і туды заліць усе свае відосы. Гэта платформа, там троху меней цэнзуры, дае троху меней увагі. І я лічу, што ось такая дыверсіфікацыя, калі раптам мой канал закрыюць, вось проста уявіце, колькі я уклаў у яго сілу, старанню, часу свайго, і уявіце, што яго закрыюць. Все гэтыя відэа стануць недасяжнымі. Уявіце, як будзе крыўдна. Гэта проста гады працы проста ў нікуды. І таму у меня мусіць быць нейкая падстрахоўка ў выглядзе іншай платформы з відэа. І я хачу, каб такой падстрахоўкай стал Vimeo, але гэта платная платформа, і на год падпіска там на больш-менш прымальных умовах каштуе $200. І я хачу папрасіць вас, мне з ёй дапамагчы, мне на яе скінуцца, потому што зараз я не магу сабе гэта дазволіць. Вось як ужо мои подписчики дарагія скінуліся мне на SoundCloud, я на год аплаціў і зараз укладываю туды свае падкасты. Зараз гэтаксама ж прашу вас і на Vimeo дапамагчы. Вось гэтая полосочка такая. Вось. Оп, вот так вот. Бачыце? І яна напоўніцца па меры таго, як вы будзеце кідаць грошы. Вось. 17 чалавек наглядзіць, людзі далучаюцца патроху, выдатна. Ну і зараз пра паліўныя пратэсты. Зараз я вам пакажу, што я хацеў паказаць. У Мінску, значыцца, адбыўся недавно сацыяльны пратэст. Першы за доўгі час. Зараз я вам пакажу, як гэта адбывалася. І мы паглядзім відос Белсату. Зараз я вам яго адкрыю. Я, правда, не ўпэўнены, што будзе гук. Напішыце там у чацік, ёсць гук ці не.
Почекайте, я что не могу открыть это видео. Не хочет мне чему-то показывать. Пару секундочек. Хотів включити вам відео, але чомусь мені не хочемо... А, ось, врешті з'явився. Под галоўным офісам Белнафтахіму сёння сабралася акцыя пратэсту. Некалькі дзесяткаў грамадзянаў прыйшлі выказаць абурэнне тым, што кошты на паліва няспынна растуць, хоць цана сырой нафты падае. Акцию организовал ютуб-блогер Владимир Цыганович. Много вопросов, потому что нету информации. Вот мы пришли и спросили. Единственное, когда я один или мы отправляем обращение, нас просто не слышат. Ну просто отписки какие-то присылают. Идите в соответствии с законодательством, идите нафиг. Копейка, копейка, это серьезно. И мы платим не за стоимость топлива. Мы оплатим что-то еще. И большинство людей знают, что мы платим. Надоел рост цен на топливо. Моя работа связана с постоянными разъездами. Я заправляюсь гораздо больше, чем товарищ Владимир. У меня выходит порядка 400 литров в месяц. И я очень сильно теряю свои деньги. Да удзельнікаў акцыі выйшаў намеснік Белнафтахіму Владимир Сизоў, які патлумачыў, што цана на паліва залежыць ад кошту сыравіны, дамоўленасцяў з пастаўшчыкамі, падатковай нагрузкі ды курсу долара. Сёлета кошт на бензін і дызпаліва павялічваўся ўжо 8 разоў, па капейцы кожныя выходныя. Летась у такі ж спосаб дзяржаўны манапаліст Белнафтахім падняў кошты на 28 копеек за літр. Так, ось такое відео Белсата. Самі все бачили, пераказваць не буду. Покажу толькі, што акрамя гэтага у Беларусі, ось это здымкі з тэлеграм-канала Баста, то бок уже пачалі паявляцца такія вось пратэсныя Блин, я просто чему отсягнулся, то что у меня, оказывается, только 10 хвилин зараду батареи засталося. Это вельми кепска. Тому мы будем уже хутка сканчаць з вами. Ось. Карацей, я тады буду заканчивать. Сорі, калі ласка, зараз троху не разлічыў. Наступны разам, я не веду, возьмуць, адшукаю недзе тут любым коштам розетку, тому ўжо троху часу засталося. Караценька, блогер Мозгон арганізаваў гэтую всю штуку, і гэта, я лічу, паказчык таго, што блогеры пачынаюць троху паказваць зубы свае і ўжо выступаць як палітычныя актары ў нашай палітычнай сістэмы. Гэта добры знак для нас. Улада рабіла ўвесь гэты час вельмі разумна, што падымала на 1 копейку, інакш пратэсты адбыліся б яшчэ даўно. І я думаю, гэта вялікі задзел для таго, каб ось вся гэтая сітуацыя, павышэнне коштаў на паліва, гэта вялікі задзел для таго, каб пачаліся распаўсюджвацца і падагрывацца Расіяй прарасійскія настроі аб тым, што вось Лукашенко паругаўся з Расіяй, і вось вам вынік, вось што атрымалася. Вы пакутуеце, вы жывеце больш бедна из-за того, што Лукашенко палаюся з Расіяй, а трэба памірыцца, увайсці ў склад Расіі і ўсё будзе добра. І яны зараз па шэрагу ускосных прызнакаў я ўжо бачу, што Расія спрабуе гэтую тэму раскачваць.
Я лічу, што падаражэнне кошту на паліва можа стаць асноўнай тэмай сацыяльнага пратэсту для апазіцыі. Прынамсі, на месцы апазіцыі я б гэта выкарыстоўваў цалкам на бліжэйшых выбарах. Ну і тут нам трэба памятаць, што ў Іране, Эквадоры, у Францыі ўсё пачыналася з таго ж самага. Вялізныя сацыяльныя бунты пачыналіся з таго, што падымаўся кошт на паліва, а потым все это пераходзіла на пашыраныя патрабаванні і ў тым ліку на палітычныя. Але хутчэй за ўсё лічу, што ў выпадку ў Беларусі Лукашенко зробіць усё, каб прытрымаць рост коштаў да выбараў, каб не злілись у адзін кейс, у адзін пакет сацыяльныя і палітычныя патрабаванні ні ў якім разе, а ўжо пасля выбараў з верасня месяца нас ужо чакае істотнае пагаршэнне эканамічнай сітуацыі. А да выбараў у нас ёсць золотавалютныя рэзервы, у нас ёсць яшчэ магчымасць браць крэдыты ў Кітаі, і ён будзе гэта ўстрымліваць па максімуму. Да таго ж нагадаю, пасля прэзідэнцкіх выбараў і прэзідэнцкая рэформа, пенсійная рэформа таксама чакаецца. Бачыце, ён імкнецца прытрымліваць гэта да апошняга. Вось. Ну все, буду заканчивать, да таго ж зусім крыху батарэі засталося. Дзякуй вялікі, хто быў сёння са мной, спадзяюся яшчэ болей паглядзіць. Я ўжо не буду чытаць зараз чатик. Все, заклікаю усіх данаціць. Дзякуй вялікі, што прыйшлі на гэты чат. Троху так пазаўчасна сканчаем, таму што засталася батарэя там літаральна на некалькі хвілін і не хацелось, каб все абрубілася брэдка. Все, калі ласка, прыходзьце, падпісвайцеся на ўсе старонкі ў соцсетках. Дзякуй вялікі, што мяне слухалі. Цікавыя матэрыялы, дадатковая інфа уся ў апісанні. Не бойцеся каранавіруса, мойце рукі перад ежай, не бойцеся кітайцаў, змагайцеся з дзяржавай і будьце смелымі. Усім добра і крытычнага мыслення. Рады быў вас сёння бачыць. Да сустрэчы.